Пункт пропуску Берестовица на мяжы з Польшаю адкрылі пасля рэканструкцыі, аднак ехаць праз яго ў суседнюю краіну сэнсу няма, бо сумежны пункт Баброўнікі на польскім баку афіцыйная Варшава закрыла яшчэ 2 гады таму. І адкрываць пакуль не збіраецца. У Менску 20-я гадзіна. Вітаю ў аб'ектыве, з вами працуе Віталь Бабін. І вось якія тэмы сёння ў нас. На Мюнхенскай канферэнцыі выразна гучыць тэма Беларусі. Трэба таксама працаваць над тым, каб здымаць тыя абмежаванні, якія штурхаюць Беларусь у бок Расіі. А Владимир Зеленскі папярэдзіў пра план Пуціна перакінуць у нашу краіну 15 расійскіх дывізіяў. На гэта мы не мелі часу, але я думаю, што будзе з прэзідэнтам Трампам паразмаўляць пра тое, што расейцы збіраюцца зрабіць з Беларуссю. Расійскі дрон трапіў у саркафаг на Чарнобыльскай АЭС. Чым гэта пагражае Беларусі? Зараз фактычна яны пашкодзілі знешнюю такую тоненькую абалонку. І сур'ёзных наступстваў гэта хутчэй за ўсё мець не будзе. Лукашенко наведаў завод «Інтэграл», той самы, які абыходзіць санкцыі, вырабляе мікрасхемы для расійскіх ракетаў і кіраваных бомбаў. Прыбытак «Інтэгралу» сапраўды павялічыўся ў 40 разоў у 2024 годзе ў параўнанні з апошнім даваенным 2021 годам. Перамовы па заканчэнні вайны – гэта не толькі пра Украіну, гэта і пра Беларусь, і пра Малдову, і пра ўвесь рэгіён, заявіла Святлана Ціхановская, каментуючы намеры Владимира Зеленскага паразмаўляць з Дональдам Трампам пра нашу краіну. Як успрынялі беларускія дэмакратычныя сілы заяву прэзідэнта Украіны падчас Мюнхенскай канферэнцыі па бяспецы? З намі на сувязі са сталіцы Баварыі наш калега Сергей Пеляса. Сергей, вітаю, калі ласка, табе слова з усімі падрабязнасцямі. Добрый вечер, Виталий. Мы находимся просто каля готеля Бэрри Шрыгов. Это место, где и отбывается Мюнхенская конференция по бяспецы, где сегодня сенсацыйна прогучала заява Владимира Зеленскага про Беларусь. Украинский президент на прессовой конференции, якая папярэднічала ягонаму выступу на конференции, заявил довольно шокующую речь про то, что российцы в ближайшем часе збираются разместить на территории Беларуси довольно значную групповку войсков. Пропоную послухать заяву украинского президента. На гэта мы не мелі часу, але я думаю, што будзе з прэзідэнтам Трампам паразмаўляць пра тое, што расейцы збіраюцца зрабіць з Беларуссю. Мы гэта дакладна ўсведамляем. Думаю, заўтра будзе магчымасць паразмаўляць пра гэта. Можа, сёння яшчэ. Знаєте, що відбувається з білорусами? Вы ведаеце, што адбываецца з беларусамі? Ніхто не запярэчыў, ніхто не думае пра гэта. Але гэта факт. Ужо ў гэтым годзе Расія падрыхтуе 15 дывізіяў для трэнавання і ўзмацнення сітуацыі на беларускім кірунку. І мы думаем, што яны ўсе будуць на тэрыторыі Беларусі альбо часткова. Гэта будзе, я не ведаю, 100-150 тысячаў чалавек. Гэта проста вялікая групоўка. Так, у гэтай даволі гучнай заяве прэзідэнта Владимира Зеленскага ёсць 2 важныя моманты. Па-першае, Владимир Зеленскі плануе заўтра, а можа нават і сёння яшчэ паспець паразмаўляць з Дональдом Трампам пра небяспеку для Украіны, а можа быць і для НАТО, якая можа сыходзіць з тэрыторыі Беларусі ад расійскіх войскаў. Тут, у Мюнхене, знаходзіцца віцэ-прэзідэнт США Джей Ді Вэнс, і, магчыма, Владимир Зеленскі паразмаўляе з ім, між іншага, пра гэтую праблему. Гэтага нельга выключыць. Аднак, усіх здзівіла нават не той факт, што Зеленскі плануе паразмаўляць з Трампам пра пагрозу з тэрыторыі Беларусі, а лічбы, якія агучыў украінскі прэзідэнт, як іх разумець, 15 дывізіяў і каля 150 тысячаў новых вайскоўцаў. Ці сапраўды яны могуць з'явіцца ўжо сёлета. Я думаю, што гэтую заяву трэба інтэрпрэтаваць такім чынам, што у расейцаў сапраўды можа быць і з'явіцца такая магчымасць стварыць чарговыя 15 дывізіяў, аднак гаворка, хутчэй за ўсё, ідзе пра колькасць войскаў, якія будуць заангажаваныя ў вучэннях «Захад-2025», якія адбудуцца на тэрыторыі Беларусі і Расіі ў другой палове сёлета. Хутчэй цяжка сабе уявіць стварэнне новых 15 дывізіяў вось так з дня на дзень, з месяца на месяц. І я меркую, што з аднаго боку не варта недооцэньваць такую заяву. Пагроза з тэрыторыі Беларусі і пагроза для самой Беларусі з боку Расіі
узрасце сёлета у Аднак цяжка сабе ўявіць, што ўсе гэтыя 15 дывізіяў, то бок прынамсі 100 000 вайскоўцаў, расейцы перакінуць на тэрыторыю Беларусі. Аднак частка з гэтых войскаў дакладна з'явіцца ў Беларусі. І пра гэта прэзідэнт Зеленскі будзе размаўляць з Дональдом Трампам. Мы таксама тут у Мюнхене запыталі беларускую лідарку Святлану Тихановскую аб каментары вось на гэтую заяву Зеленскага. Я прапаную паслухаць заяву Святланы Тихановскай у адказ на словы Владимира Зеленскага пра планы России перакінуць на тэрыторыю Беларусі 15 дывізіяў войска. Прапаную паслухаць заяву Святланы Тихановскай. Я, конечно, вітаю то, что спадар президент размаўляе про Беларусь, и я спадзяюся, что ён зможа давесці до дэмакратычнага свету, як стратэгічна важна наша краіна для бяспекі ва ўсім рэгіёне. Што калі не вывесці Беларусь таксама з гэтай вайны, калі не дабіцца дэмакратызацыі нашай краіны і зруйнаваць рэжым, то гэтая пагроза праз міграцыйны крызіс, праз размяшчэнне ядзернай зброі, таксама расійскіх войскаў, это будзе пагроза для Еўропы. Вось так нечакана, сенсацыйна і гучна скончваецца першы дзень Мюнхенскай канферэнцыі па бяспецы беларускім акцэнтам, які агучыў прэзідэнт Зеленскі. Натуральна, што і Святлана Тихановская сёння агучвала беларускія праблемы. Сёння дзень пачаўся з афіцыйнага сняданка рабочага, дзе абмяркоўваліся варыянты стратэгіяў, сцэнароў, як вольны свет захад павінен дзейнічаць в стасунку да беларускага грамадства, а таксама у стасунку да рэжыма Лукашэнкі. Першы дзень скончваецца, але не апошні. Заўтра запрашаю сачыць таксама у аб'ектыве на Белсаце о 20 гадзіне за падрабязнасцямі другога дня канферэнцыі. Віталь. Сергей, дзякуй вялікі за гэтыя падрабязнасці з Мюнхену. Сергей Паліса, наш журналіст беспасярэдня з Мюнхенскай канферэнцыі па бяспецы. Ідзем далей, і іншая тэма. Дрон прабіў дзірку ў саркафагу Чарнобыльскай атамнай электрастанцыі. Мінулую ноччу Расія выпусціла 133 беспілотнікі ў кірунку Украіны. Паводле Владимира Зеленскага, Москва магла свядома ударыць па небяспечным аб'екце. Што пагражае беларусам у гэтай сітуацыі, высвятляў Вітаў Ціўчык. Дрон ударыў у саркафаг Чарнобыльскай АЭС. Каля 2 гадзіны ўначы расійскі беспілотнік прабіў дах аркі над 4-м энергаблокам. Все буває в час війни, але... Вядома, ўсё бывае падчас вайны, але важна, што дрон ішоў на такой вышыні, дзе радары не бачылі, і удар быў менавіта ў саркафаг. У дзень пачатку Мюнхенскай канферэнцыі аб бяспецы. Удар у найбольш небяспечны аб'ект у Еўропе. Служба бяспекі Украіны паказала здымкі абломкаў дрона. Гэта расійская Герань-2 тыпу «Шагет» з фугаснаю баявой часткай. Яны ударылі ў той канец аркі, што на адлегласці ад найбольш небяспечнай часткі, дзе старая канструкцыя, укрыццё і высокарадыактыўныя паліўныя масы з узроўнем радыяцыі 2000 рэнтген за гадзіну. Калі б яны ударылі туды КАП-500, то пыл ад выбуху апынуўся ў паветры, і яго панесла на тэрыторыю Беларусі і Расіі. Паводле Дзяржаўнай службы надзвычайных сітуацыяў Украіны, радыяцыйны фон пасля атакі на ЧАЭС застаецца ў норме. Сур'ёзных наступстваў гэта хутчэй за ўсё мець не будзе. Потому что до сярэдзіны, до самого реактора, до укрытия 86 года, на счастье, ничего не долетело. Але гэта, безумоўно, як будзела. Прэс-сакратарка МЗС краіны-агрэсаркі традыцыйна абвінаваціла ва ўсім Украіну. І зноў загаварыла пра, цытата, «кіеўскі рэжым», які исповедует ядерный терроризм. В этот раз и ему подготовили вот такую провокацию. Святлана Тихановская у адмысловай заяве асудзіла расійскую атаку на Чарнобыль. Дыктатараў не хвалююць мірныя жыхары. У гэтую нядзелю расійскі «Шагет» цудам не ўляцеў у жылы дом у Хойніках. Сённяшняя атака магла стаць яшчэ адной страшнай трагедыяй у гісторыі нашага рэгіёну, наступствы якой пагражалі б не толькі нам, але і нашым дзецям і ўнукам. Вайсковы аналітык з Украіны не мае сумневаў. Траплянне ў саркафаг – агрэсіўны сігнал Москвы ўсяму заходняму свету. Финансирование
данного строительства осуществлялась в том числе и за счет, соответственно, инвестиций со стороны западных Соединенных Штатов. Российская Федерация не случайно избрала именно Чернобыльский саркофаг как объект атаки своего дрона. Гэтым разам усё абышлося, але расійскі ядравы шантаж можа скончыцца трагедыяй, зазначае радыяцыйны хімік Сергей Бесараб. Больш небяспечна не пралёты дронаў над канфайнментам ці над самой ЧАЭС, а пралёты дронаў над сховішчам, сухім сховішчам адпрацаванага ядернага паліва, якое знаходзіцца прыкладна ў 20 кіламетрах ад ЧАЭС. І калі яны пачнуць абстрэльваць яго, і дроны, калі пачнуць накіроўвацца менавіта туды, то гэта можа прывесці ўжо да вельмі такой асязальнай экалагічнай катастрофы. Паводле вайсковага аналітыка Дмітра Снегірова, каб пазбегчы такога сцэнара, захаду варта мацней палітычна націснуць на Маскву. Вітаўт Ціўчык, Белсат. Чипы, микросхемы, дыёды и транзисторы Лукашенко зладзіў лекцыю сваім прапагандыстам і распытваў дырэктара інтэгралу пра мікраэлектроніку. Прадукцыя ж гэта, што праўда, не заўжды для мірнага жыцця, цяпер асноўны кліент Менскага заводу расійскай арміі. Падрабязней Антон Бяздольны. Жизнь такая сейчас подлая, без этого не обойтись. Тому вы будете востребованы. Лукашенко наведаў інтэграл. Ён прайшоўся па цэхах заводу, а перад пачаткам паседжання правёў, паводле дзяржаўных СМІ, лікбез, які больш нагадваў экзамен для дырэктара. Давай разберемся в следующем, чтобы мы понимали, вот, особенно Игорь Тур, он же не понимает, куда мы приехали. Микроэлектроника, так? Твое предприятие. Микроэлектроника. Почему микроэлектроника? Таксама прайшла нарада пра інвестыцыі ў развіццё гэтай перспектыўнай, на думку Лукашэнкі, галіны. Выкарыстоўваць мікрасхемы, транзістары і дыёды ён хоча для вытворчасці рухавікоў у электрамабілі. Паводле генеральнага дырэктара прадпрыемства, акрамя асноўнага заводу ў Менску, інтэграл мае яшчэ філіялы ў 4 гарадах Беларусі, і ўсе яны працуюць з прыбыткам. Роль электроники для будущего Беларуси, в том числе и для Беларуси и России, в наш век очень важна. Росквіт прадпрыемства прыйшоўся на перыяд вайны Расіі ва ўкраіне. Журналісты беларускага расследавальніцкага цэнтру высветлілі, што поспех інтэгралу заснаваны на замовах расійскага вайсковага комплексу. Мікрасхемы інтэгралу ў расійскім узбраенні знайшлі і на відэааглядах украінскіх вайскоўцаў. У «Іскандерах», ракетах Р-37, Х-59М2А, Х-101 і С-300. Кіраўнік інтэгралу не схлусіў. За 2023 прыбытак ягонага заводу перавысіў $50 мільёнаў. Гэта ў 40 разоў больш, як было да вайны. Але ніякага імпартазамяшчэння там не назіраецца, кажуць у БРЦ. Схемы інтэгралу яны вельмі істотна адстаюць ад перадавых мікрасхемаў у спажывецкай электроніцы, але менавіта вось гэта іхная, так бы мовіць, недаразвітасць, яна ёсць плюсам для ваенкі і для касмічных тэхналогій, таму што там упор перадусім на іх устойлівасць да знешняга ўздзеяння. Сітуацыя на расійска-украінскім фронце наўпрост уплывае на эканоміку Беларусі. Журналісты заўважылі, што пасля таго, як пачаліся атакі на расійскія нафтаперапрацоўчыя заводы, рэзка нарасціў вытворчасць мазырскі НПЗ. Антон Бяздольны, Белсат. У Менску пачалі судзіць 29-гадовага працаўніка мытні Віктора Вараб'ёва. Працэс зрабілі закрытым. Мужчыну абвінавачваюць паводле 5 крымінальных артыкулаў, у тым ліку ў здрадзе дзяржаве. Віктору Вараб'ёву пагражае да 15 гадоў зняволення. А паліт зняволенага Александра Францкевіча 27 лютага чакае новы суд за нібыта злоснае непадпарадкаванне адміністрацыі калоніі, паведамілі праваабаронцы. Летась палітвязню ўжо дадалі год паводле гэтага артыкулу. Цяпер ягоны тэрмін пакарання складае 17 гадоў і 9 месяцаў. На гэтым жа тыдні пачалі судзіць маці Александра Тацяну Францкевіч і абвінавачваюць у садзейнічанні гэтак званай экстрэмісцкай дзейнасці. Дзень святога Валянціна адзначаюць ва ўсім свеце як свята кахання і вернасці. Закаханыя прызначаюць спатканні, робяць прапановы рукі і сэрца, ладзяць рамантычныя імпрэзы, але ці кожны ахвотны ў нашай краіне мае магчымасць абняць блізкіх і прыгожа праявіць пачуцці. Працяг у наступным матэрыяле.
Цудоўна быць тут з ім разам і святкаваць 15-годдзе нашага вяселля. Гэтая бразільская пара, як і тысяча закаханых з усяго свету, адзначае Дзень святога Валянціна ў Парыжы. Да свята на агляднай пляцоўцы Эйфелевай вежы фларысты стварылі кветкавую інсталяцыю і фотазону «Бурбалка кахання». 103 разы прагучала так у адказ абраннікам на масавым вяселлі ў сталіцы Перу Ліме. Гарадскія ўлады напярэдадні дня ўсіх закаханых зарганізавалі святочную цырымонію з танцамі, пачастункамі і падарункамі для новых сем'яў. Мы заўсёды будзем разам, як гаворыцца, пакуль смерць нас не разлучыць. У Беларусі ж следам за Расіяй прапаноўваюць адмаўляцца ад, цытата, святаў, навязаных звонку. У канцы 2023-го Савет міністраў зацвердзіў адпаведную канцэпцыю развіцця нацыянальнай культурнай прасторы. Пасля гэтага мінулую восенню чыноўнікі змагаліся з Хэллоуінам, а перад калядамі з заходняю музыкай і сімволікай у святочным аздабленні. Супраць дня ўсіх закаханых летась выказваўся маскоўскі патрыярх Кирилла. Несмотря на все попытки его облагородить, все равно остается пропагандой отношений, не имеющих ничего общего с настоящей любовью. Его популярность этого праздника связана с распространением идей свободной любви, свободной от всякой ответственности за близкого человека. У Беларусі дня закаханых не забаранілі, але гучна пра яго не кажуць. Да прыкладу, выдання «Флагшток» на гомельскіх імпрэзах, прысвечаных святу, не знайшло яго назвы, хоць выканкам нават зарганізаваў выязны гандаль са смакам любові. Але тысячи белорусов не могут обнять у гэты день близких, бо тыя за кратами. Как и все праздники в колонии, это чаще сопровождалось какими-то негативными мыслями, мол, еще один праздник, который ты провела в заключении, когда ты не можешь там поздравить любимого человека, встретиться с родными, близкими. Дар'я Афанасьева згадвае, каб адцягнуць сябе ад сумных думак, да дня святога Валянціна ў 2023-м зняволеныя жанчыны хацелі аздобіць атрад, у тым ліку карткамі з надпісамі пра любоў. Таких было достаточное количество, типа «Любовь – это заварить ей кружку кофе, пока она дежурит», «Подождать ее на коллеге», связанное с колонии, но, к сожалению, естественно, нам такое не разрешили. Шмат жа якія палітычныя вязні ўвогуле не маюць дачынення ў звонкавым светам, гадамі не атрымліваючы звестак ад родных. Толькі ў думках могуць павіншаваць адно аднаго Святлана і Сергей Ціханаўскія, Павел і Вольга Севярынцы, Мікола Статкевіч і Марына Адамович, Ігор Ільяш і Кацярына Андрэева ды сотні іншых беларусаў. Ірына Дарафейчук, Белсат. «Адліга» так называецца першы за 8 гадоў альбом наві-бэнду, які побачыў свет. Перад рэлізам адбылося папярэдняе праслухоўванне. Журналісты і самыя адданыя аматары гурта ва ўмовах кінатэатру першыя пачулі вынік супрацы беларускіх выканаўцаў з Би-2 і зоркамі грузінскай сцэны Заўрэбі. Алесь Залеўскі пабываў на падзеі і сабраў першыя рэакцыі як публікі, гэтак і дуэту. Працяглыя авацыі і ўся зала на Прадпраслухоўванне новага альбому «Наві-бэнд» адбывалася ў цэнтры Варшавы, але дзякуючы рэакцыям і поўнай зале было адчуванне, нібыта ў адным з клубаў Менску. Сама плыта, яна прыходзіць да таго, што сонца загляне. Прыходзіць да надзеі і прыходзіць да таго, што сонца абавязкова загляне. Мы не павінны губляць веру ў тое. Мы прыцягваем гэту адлігу, мы хочам, каб адліга надышла, і нават у самыя цёмныя часы прыходзіць светло. У альбом увайшлі 16 трэкаў. Апроч ужо вядомых гітоў «Прабач», «Мама» і «Лістапад», у песні «Караблі» нечакана гарманічным атрымалася спалучэнне беларускай мовы з грузінскімі традыцыйнымі спевамі. Што нясе любоў падары, а дарэсіць Бог, що все зробив. Ёсць у альбоме і танцавальныя рытмы, у тэхнатрэку «Арыён» і ў суперпазітыўнай песні «Лайф». Яна выкананая ў аўтэнтычным для наві-бэнд стылі, дзе дамінуе вясёлая гітара Артёма Лук'яненкі. Але агульны настрой кружэлкі хутчэй меланхалічны. Ён асэнсоўвае асабістыя перажыванні наві-бэнд, звязаныя з раставаннем з блізкімі і болем вайны. Мы кажам не толькі пра тое, што навокал, мы кажам таксама пра тое, што ўнутры, таму што адліга яна адбываецца і ўнутры нас. Мы прачынаемся і пачынаецца новы дзень. Зіма сыходзіць, пачынаецца вясна,
пачынаецца новае жыццё. І вось так для нас гэтая музыка як нешта новае, як новы рух, новае жыццё і ў нашай творчасці, і ў нас унутры асабліва таксама. Канцэртная прэм'ера альбому адбудзецца ў Варшаве толькі 24 траўня. Але ўжо цяпер творы даступныя для беларусаў на ўсіх асноўных музычных платформах. Паводле звестак з захавання трэкаў, пераважная бальшыня прыхільнікаў Нові Бэнд жыве ў Беларусі. Алесь Залеўскі, Белсат. І да іншых музычных навінаў у Варшаве сёння пройдзе фінал нацыянальнага адбору прадстаўніка Польшчы на конкурсе Еўрабачання. Сярод прэтэндэнтаў дуэт «Свада» і «Нічас». Яны выканаюць песню «Люстэрка» на падляшскай гаворцы, блізкай да беларускай мовы. Адметна, што на пачатку лютага беларускі суд прызнаў старонкі гурта ў інстаграме экстрэмістскімі матэрыяламі. «Нічас» спявачка з Бельску-Падляскага, а «Свада» прадзюсер польска-калумбійскага паходжання, які жыве ў Беластоку. Свой стыль яны называюць музыкаю беластоцкіх фавелаў. У конкурснай кампазіцыі музыкі спалучылі рэп з традыцыйнымі спевамі ў клубным аранжаванні. Хто паедзе ад Польшы на конкурс у Швейцарыю, выберуць гледачы, падтрымаць гурт СМС-галасавання, але даступнае яно толькі з польскага нумару. «Свада» і «Нічас» выступяць пад нумар 6. Пачнецца ад 20:45 паводле польскага часу на тэлеканале ТВП2. Калі вам бяспечна і вы яшчэ не паставілі лайк у нашай трансляцыі, заклікаю гэта зрабіць проста цяпер. Яшчэ больш навінаў можна знайсці ў нашым тэлеграм-канале, на які вы можете перайсці праз QR-код на вашых экранах. Таксама не забывайцеся зазіраць і на інтэрнэт-старонку belsat.eu, а мае калегі з онлайну падрыхтавалі для вас агляд найцікавейшых публікацыяў. Давайце прыгледзімся да іх разам. З 10 лютага Беларусь рэзка павысіла утылізацыйны збор на аўтамабілі. Улады кажуць, каб падтрымаць мясцовых вытворцаў і саюзную палітыку з Расіяй. Але хто сапраўды выйграе ад гэтага? Збор для аўтадылераў вырас у разы. Імпартныя машыны падаражэюць, а вось ільготы для грамадзянаў мінімальныя. Пры гэтым у Расіі гэтыя стаўкі ўсё яшчэ ніжэйшыя. Ці варта чакаць абвалу рынку? І што будзе з цэнамі на аўты ў будучыні? Падрабязнасці ў нашых калег на сайце belsat.eu. У Беларусі ствараюць ажыятаж вакол кнігі «Наш прэзідэнт» пра Лукашэнку. Дзяржаўныя медыі апавядаюць пра чэргі, шчырыя просьбы школьнікаў і ажыятаж на першы наклад. Але рэальнасць іншая. Журналісты сайту belsat.eu даведаліся, што кнігу за 205 рублёў прадаюць толькі ў 3 менскіх крамах, без чаргі і дэфіцыту. Галоўныя пакупнікі – дзяржаўныя прадпрыемствы. Што насамрэч адбываецца з гэтым бестселлерам, чытайце на сайце Белсату. І каханне, якое вытрымала зняволенне, разлуку і выпрабаванне. Былыя палітычныя вязні апавядаюць гісторыі пра чаканне, надзею новую сустрэчу. Сайт belsat.eu сабраў самыя кранальныя з гэтых гісторый у адзін вялікі матэрыял. Паліна Шарэнда-Панасюк вярнулася да сям'і пасля 4 гадоў турмы. Ейны муж Андрэй сам выхоўваў дзяцей і трымаўся за агульную будучыню. Сёння яны плануюць новае вяселле. Ірына Шчасная вяртаецца да жыцця, знаёмячыся наноў са сваім падарослым сынам і мужам. А музыкі гурта «Ірдарат» Надзя і Владзімір засуджаныя за дуды на пратэстах. Нават у зняволенні знаходзілі спосабы перадаваць адно аднаму пасланні. Як любоў дапамагла ім вытрымаць самае цяжкае. Гісторыі пра сапраўдныя пачуцці у матэрыяле нашых калегаў на сайце belsat.eu. Пра магчымае адкрыццё памежных пераходаў з Польшчаю, мірныя перамовы. Не толькі ўжо неўзабаве глядзіце размову з Дмітра Міцкевіча з былым прэсавым сакратаром МЗС Польшчы Лукашам Ясінам у праграме «Белсат Зум». А ў аб'ектыве ставім кропку. Дзякую за ўвагу. Да хуткай сустрэчы.